Зноў рады вітаць шаноўнае панства на літоўскім легіёне. Сёння мы з Александром Валерьяновичем Белым абмяркуем яшчэ адну даволі важную тэму, менавіта чаму сучасныя беларусы так упарта лічаць сябе галоўнымі спадкаемцамі сярэднявечнай і наважытнай літоўскай монархіі. Разберемся, так, чому так устойлива і упарто лічить, і на самой справе є підстави так лічити, але нету чому. Ну і адразу звернемся да самых вытокаў. Нам неабходна перш за ўсё зразумець, які вобраз мела Літва, менавіта як група людзей, тыя воіны, якіх называлі Літвой у 13-14 стагоддзі. Тут адразу адзначу. У рускай традыцыі рускага летапісання, рускіх крыніц, калі азначэнне зборная, то бок калі гэта група людзей, то пісалася проста Літва. Калі адзін чалавек, то літвін. Калі мы звяртаемся да нямецкіх і лацінскіх, да старанямецкамоўных і лацінамоўных крыніц, то там як бы разбежка каласальная, вплоть до таго, што, маўляў, кожная крыніца па-рознаму пісала гэтую назву. Звернемся да некалькіх цытат. Першую цытату хацеў бы прывесці з такой крыніцы, як Хронікон Лівонія, хроніка Лівоніі 1220-х гадоў. І ў ёй пад 11-м годам біскупства Альберта, значыць, каля 1209 года, храніст адзначыў: «Моц літвінаў, па латыні літонес, да такой ступені абцяжарвала ўсе жыўшыя ў тых землях народы, гентибус, што толькі нямногія вырашаліся жыць у сваіх вёсачках, а боль за ўсіх баяліся ладгалы. Тыя, пакідаючы свае дамы, заўсёды хаваліся ў цёмных лясных трушчобах, ды і так не маглі выратавацца, таму што літвіны, уладкоўваючы засады па лясах, заўсёды лавілі іх, адных забівалі, іншых уводзілі ў палон, а маёмасць усю адымалі. Беглі і русіны перад тварам нават нямногіх літвінаў, як бягуць зайцы перад паляўнічым, і былі лівы і ладгалы кормам і ежай для літвінаў, як авечкі без пастыра ў пастцы воўчай». Тут спасылка на Езекіль, практычна скапіраваны выраз. Гэта, ну, яшчэ больш дадае такога біблейскага страху, можна сказаць, у вобраз, які ствараў храніст адносна Літвы. І другую цытату у сувязі з тым хацеў прывесці з ўжо праз стагоддзя. Пад 1326 годам Хронікон Терра Прусія фон Петр фон Дусбург, хроніка зямлі прускай Петра з Дусбурга, храніст апісвае уварванне сілаў літоўскага монарха Гедыміна і польскага караля Владыслава Лакетка у маркграфства Бранденбургскае. Яны ўварваліся ў зямлю маркграфа Бранденбургска каля горада Франкфурта, і ўсё да яго адносячыся спустошылі агнём і мечам, бесчалавечна выганяючы з манастыроў манахаў і прысвечаных Богу дзяўчын, слугаў касцёла і святароў, уносячы свяшчэнныя сасуды, вопратку ды іншыя святыні. Яны забівалі мужчын, але жанчын і многіх знатных матронаў з дзяўчынамі і дзецьмі уводзілі ў палон. Сярод тых дзяўчын была адна знатная, якой не было роўнай па прыгажосці. З-за валодання ёй узнікла гарачая спрэчка паміж літвінамі. Інтер летовінос. Але каб яна не перайшла ў драку, адзін чалавек падышоў да яе і рассек мечам на палову, кажучы: «Яна падзелена на дзве часткі, няхай кожны возьме сваю долю». Зразумела, што паколькі гэтыя крыніцы, першае, наратыўныя, і звесткі унікальныя, то бок дакладна той же самы выраз нідзе не паўтораны пра канкрэтную сітуацыю, зразумела, што магло быць па-іншаму. Але што для нас важна? Менавіта той вобраз, які склаўся ў храністаў адносна вось гэтых людзей у 13-14 стагоддзі, якіх называлі Літвой, літвінамі. Ну і ад сябе хацеў бы яшчэ звярнуцца да справы віцебскай зямлі. Паколькі менавіта гэтая справа адыходжання віцебскай зямлі пад уладу літоўскіх монархаў, як бы яна асабліва сучаснай беларускай гістарыяграфіі прадстаўляецца як прыклад такога міра, сяброўства і жвачкі у справе ўваходжання рускіх земляў пад уладу Літвы.
З чаго гэта як бы ўзят? Ну, калі мы звяртаемся да літоўска-рускага летапісання, то, ну, напрыклад, да летапісца вялікіх князёў літоўскіх, то мы можам сустрэць такі і ў пазнейшых крыніцах падобнага характару. Таксама мы можам сустрэць такі выраз, што як бы у великого князя Гедемина Литовского 7 сынов было. Мантвиду дал отец Карачев да Слоним, на ремонту Пинеск, Альгирду королеву отцу Крева, да и к тому князь Витебский сынов не держал, принял его к дочце в Витебск взять. Але, калі мы звернемся да крыніцы, якая адна з першых альбо самая першая, увогуле узгадвае пра адыходжанне Віцебска пад уладу літоўскіх манархаў, а менавіта так званы мемарыял Вітаўта альбо скарга Вітаўта, якая была запісана каля 1390 года паводле Тэадорыха Хірша. Калі Вітаўт падчас чарговай дынастычнай вайны у літоўскай манархіі ад'ехаў у Тэўтонскі ордэн і магчыма, перад капітулам ордэнскім, як бы скардзіўся на Ягайлу і Скіргайлу. І што Вітаўт сцвердзіў? Перад сваёй смерцю айцец нашага айца, наш дзед, раздаў сваю дзяржаву ў кіраванне, вялікае княжэнне ў Вільні Яўнуту, а айцу Ягайлы Альгерду княжэнне ў Віцебску. То бок кажа, што проста Гедемін аддаў Віцебск. Гэта першае. Па-другое, на рубяжы 13-14 стагоддзя, то бок зусім незадоўга да таго, як Віцебск адышоў пад уладу літоўскіх монархаў, у віцебскаму князю Міхаілу прыйшла грамата ад ратманаў рыжскіх і ўсіх гараджанаў. Грамата са скаргамі. І ў гэтых скаргах утрымліваліся ў тым ліку наступныя звесткі. То было и первое, был у тебя один детина, наш горожанин, а иногда не бывал у вас, тогда рать была литовская под городом, он же хотел урать идти, девки купите, и взял меч с собою по нашей пошлине. То бок, конец 13-го, початок 14-го стагоддзя. Под Витебском стоит литовская рать и гандлюе рабами. Это раз. По-другое. Сярод скаргаў наступная была яшчэ. Как-то было нашей братьей поехать из Витебска в Смоленск, тогда Литва изымала их на пути, у твоем городе, княжу, взяли их и мучили, и товар от них отымали в них. А у твоей волости сято деяло. Товара взяли ту на пэўную колькасць гривен срэбра корнага і на пэўную колькасць просто срэбра. Княжа, табе было тое абіды пасцерэчы. Што мы можам з гэтага зразумець? Перад самым уваходжаннем Витебска у арбіту, да, улады Літвы, літоўскія раці, літоўскія ваяры вельмі свавольна і вальготна сябе адчувалі на віцебскай зямлі. З чаго? Тут цяжка, конечно, штосьці напэўна сцвярджаць. Хутчэй за ўсё, то сапраўды шлюб быў з віцебскай княжной. Але также тут нельга адмаўляць і звесткі з наўгародска-пскоўскага летапісання аб тым, што Альгерд не быў хрышчаны падчас таго, як быў віцебскім князем. І мяне гэта ўсё асабіста мяне гэта наштурхоўвае на меркаванне, што калі там і было штосьці добраахвотна, то толькі праз злучок прымусова. То бок трэба таксама разумець, што з адной з важнейшых сілаў у рэгіёне рабіць нейкіх прыемных зайчыкаў, маючы ўсе звесткі аб тым, што гэта былі, мякка кажучы, вельмі суровыя мужчыны. Вось. Гэта трошачкі не навука, гэта ўжо такая нацыятворчая міфалогія. Ну так, я ввогуле прапаную трошки паразмаўляць пра што. Чаму, не гледзячы на такія, в прынцыпе, красамоўныя доказы таго, як пачыналася літоўская ўлада на Русі, што гэта быў даволі канкрэтны такі ваенны ціск
і русские княствы паступова адно за адным, ну, лічылі за лепшае яму скарыцца, каб пазбегнуць, ну, горшых наступстваў. І не факт, што яны былі вельмі шчаслівыя ў гэты момант. Ну, просто альтэрнатывы. Мы ж не маем, конечно, поўнага набору крыніц. Ну, прынята лічыць, што ўсё ж таки гэта было лепшай альтэрнатывай там за той, каб застацца пад уладай Орды, хотя, ну, может быть, там суб'ектыўна ў кожным канкрэтным выпадку яно магло быць інакш. Але вось я у цэлым прапаную размаўляць пра то, як была пазней, уже калі у больш-менш стабільным стане арганізаваная літоўская ўлада над Русю, і ці дазваляе наказаць пра тое, што у ВКЛ продкі беларусаў, ці там, не ведаю, русіны, былі нейкай асноўнай кіруючай сілай, што менавіта яны вызначалі характар гэтай дзяржавы. Ну, адкуль увогуле паходзіць такі устойлівае перакананне, ну, ці не большасці беларусаў, пра тое, што ВКЛ гэта беларуская дзяржава. Ну, фармальна, калі паглядзець там на карту, ну, скажем, супаставіць карты вось, там того ж Карскага, там, да, і карту, скажем, Літвы, ВКЛ 17 стагоддзя, то можа паказацца, што здацца, што гэтыя беларускамоўныя у двукосе там рэгіёны, ну, нават, скажем так, паставлена на сярэдзіну 17 стагоддзя, калі яшчэ Смаленшчына была, што яны складалі там, ну, грубо кажучы, там штосьці каля 300 тысяч квадратных кіламетраў. А вось літоўскія, ну, я маю на увазе, што калі лічыць, што Віленскі край, ён нібыта беларускамоўны. Хаця это его моўная, скажем так, беларусізацыя, гэта з'ява значна пазнейшага часу, это ўжо канца 19 стагоддзя. Ну, але вось калі лічыць так, да, то а там на Літву застаецца там, ну, 50 тысяч квадратных кіламетраў, і суадносіны У нас на Літву і жамуюць, так? Так, так, это нават разам зжимаюць, і жамуць са жмуддзю. Вось. І падаецца, што да, суадносіны 6:1, яшчэ калі Вільню залічыць да Беларусі. Я кажу, гэта вельмі позняя з'ява, што гэтая беларускамоўнасць і простамоўнасць Віленскага краю, гэта ўжо канец 19 стагоддзя, не раней. Вось. Тому, можа так, і беларуская мова там, яна была пануючай, там дзяржаўнай, там і так далей, да. Хаця гэта таксама, это зноў жа, у гісторыі дзяржавы гэта ж не весь перыяд, это, ну, скажем так, ужо ў другой палове 17 стагоддзя ўжо так не было. Ужо устойліва пераважала польская мова. Вось. І вось тады для недасведчаных людзей, калі яны яшчэ там трохі пакамбінуюць з розных эпох, да, вось гэты складуць эту мазаіку не зусім карэктна, можа падавацца, што гэта беларуская дзяржава. Але я прапаную ўсё ж такі паслядоўна паглядзець, як была арганізавана ўлада у гэтай беларускай дзяржаве, да? Вось. І тады гэтая карцінка рассыпаецца. Вось. Ну, сэрцам дзяржавы былі два ваеводствы, Троцкае і Віленскае. Вось. І, ну, як яшчэ вось яны калі не называліся ваеводствамі, можна называліся там павловамі, там, калі, скажем, яшчэ ў часы Кейстута і Альгерда, да, вось, Трокі і Вільня, вось, Трокі там адказвалі за заходнюю палітыку, Вільня за ўсходнюю. Ну, яшчэ і Наваградчына таксама туды залічвалася. Ну, столиц таких умовных были. Мы там можем сказать, что позднее там по певний час і Луцк був, може, неким третім державним центром. Зараз я кажу про інше, що выразна вылучаецца Літва ў вузкім сэнсе. І гэта Літва уключала в сябе і, ну, і сучасную
Літву, тут можна спрачатися там з Жамойці, без Жамойці, ми зараз про це не будемо концентруватися. Ось. Але і ладний кавалок північного заходу сучасної Білорусі, да, які там, ну, часом називають жартаўліва вайшнорай. І прычым гэта былі пераважна літоўскамоўныя землі, а пасля Крэўскай уніі, адпаведна, ну, то, што называецца старакаталіцкія. Вось. І гэта менавіта было ядро дзяржавы. Калі мы паглядзім на тое, дзе знаходзяцца земельныя ўладанні там найбліжэйшага баярства Вітаўта паводле гарадзельскай уніі, да, то вот бачна, гэты край Так, у таксама. манаграфіі прафесара Петраўскаса добра гэта паказана. Да, да, і, да, не толькі, вось, але да, яго класічная. Сімкович так само про гэта пісаў, да? Ну, вось, карацей, вось гэта акрэслены рэгіён, і менавіта тут была Літва, тут был палітычны цэнтр дзяржавы, тут прымаліся рашэнні, людзі, вось менавіта гэта літоўскае баярства з гэтых земляў, яно уваходзіла ў найбліжэйшае атачэнне, там уплывала на гэтыя рашэнні і так далей. І вось тая вся быццам бы большасць тэрыторыі краіны, да, дзяржавы, большасць. Але як яна была арганізавана? Гэта быў такі кангламерат, ну мы можем больш-менш падрабязна расказаць пра гісторыю найбуйнейшых уладанняў. Кангламерат таких паўаўтаномных, ну не ў сучасным, конечно, сэнсе, это мы уживаем такі тэрмін, княстваў, ну таких, конечно, самыя буйныя, самыя вядомыя, это вось розныя часы, там, Полацкая, Вітебская, Мсціслаўская, Пінская, Кіевская, Слуцкая і так далей, так? Ось. І таксама вялікая колькасць валасцей, якія не мелі, значыць, вось гэтых атрыбутаў квазі напаўсуверэннасці, там, да, самастойных дынастый мясцовых, воласці там, ну, там, можна сказаць, што кіраваліся з Трокаў або Вільні, так? Вось. І гэта, вось гэтая Русь, да, яна абсалютна выключалася па сутнасці, так? Вось з прыняцця тых агульнадзяржаўных рашэнняў. На мясцовым узроўні ім пакідалі, ну так, то, што мы сёння, скажем, там, аўтаномія, гэта значыць гэтых уласных залежных монархаў, да, значыць, сваё мясцовае это баярства, сваё звычаёвае права, значыць, туды, значыць, ну, не лезлі з пераразмеркаваннем зямельнай уласнасці моцна там і так далей, так? Вось. Ну, я б скажу так, што гэта было штосьці падобна на тое, якім чынам брытанцы кіравалі вось этой сваёй велізарнай Індыяй, так? Там же таксама было шмат гэтых розных княстваў, дзе яны пакінулі гэтых раджаў, магараджаў, і ва ўнутраныя справы гэтых княстваў яны мала ўмешваліся. Толькі тады, калі было трэба, да? Калі там былі нейкія бунты, калі там яны збіраліся, значыць, скінуць гэтую брытанскую ўладу і так далей, да? А калі яны паводзілі сябе больш-менш спакойна, калі яны прызнавалі вось гэты статус-кво, то ніхто іх надта не чапаў. Вось. І асабліва не чапалі пэўныя даўнія такія унутраныя традыцыі. Ну, як пазней трошкі падрабязна пра гэта размаўляем, што калі ўжо хрысцілася Літва ў каталіцтва, да, ніхто з гэтым каталіцызмам на Літву яшчэ вельмі доўга не лез. І зноў жа пасля каталіцызма адразу у нас з'явіліся і габрэі, як бы там фактычна як бы такое рэха. Вось. І ніхто не дазваляў там габрэяў селіцца на Русі літоўскай, да? Вось. І я подозреваю, правда, не могу сказать абсолютно докладно, что нават татары, якіх Вітаўт прыняў там, ну, 1390-х годах, яны таксама селіліся уласна на Літве. Вось. Ну, ясно, что там была Украина, это асобная справа, дзе якая мяжавала. А вось на, ну, этой усходняй Беларусі, да, таксама і татараў не было, наколькі я разумею. Вось. Карацей, іх просто не чапалі, і ўлада Літвы там была адносна слабай,
і завжди існувала їй альтернатива. Ну, спочатку ордынская, потым вось гэта маскоўская, і гэта выдатна ўсведамлялася, так? Вось. І вось гэта, і такая была вось сістэма, што вось ёсць Русь, прычым ясна, што яна, ну, не аб'ядноўвалася там, старались не допустить існавання на гэтай Русі таких нейкіх моцных лідараў. Скажем, у сярэдзіне 15 стагоддзя у такі выбілася на пэўны час гэта сям'я Алелькавічаў і акурат кіеўскіх князёў, да? І прычым, ну, па паходжанні Альгердовичы, што яны маглі прэтэндаваць нават і на вярхоўную ўладу ВКЛ, да? І былі прыняты пэўныя захады, каб гэтую, скажем, пагрозу, ну, там, купировать, там, да, вось, і это заняло пару десятигоддзяў гэта, але все скончылася там выкрыццём там змовы Міхаіла Пакараннем Алексійевича. на смерць змоўшчыкаў, Да. Вот. Але гэтая праблема была актуальная на працягу, ну, прыкладна 30 гадоў. Вось. Тым не менш, яна была таксама вырашана. Вось. І імкнуліся, вось, як бы там, ну, па-першае, раздрабіць гэтую Русь на гэтыя асобныя княствы, да? Даць ім пэўную такую аўтаномію, каб іх, па сутнасці, іх жыццё мала чым адрознівалася унутранае ад вось гэтай далітоўскай эпохі. Да? Ну, может быть, оно было і лепш, тому што, ну, ўжо это не было гэтай татарскай пагрозы там і так далей. Вось. І вось так яно і адбывалася. Але казаць, што гэтыя рускія землі, што гэта яны і былі Літвой, што гэта яны і былі Вялікім княствам літоўскім, я кажу, што, ну, это абсурдна, это, ну, як, умоўна кажучы, там СССР там паступова у познія часы свайго існавання даваў нейкую такую рэальную аўтаномію культурную там рэспублікам, да? І тое, што ён не лез там, скажем, у справы нейкай там, ну, Туркменіі, да? Это не значит, что Туркмения была центром політичного життя Советского Союзу, да? Ну, утрирую. То бок, абагульняючы, як бы, в прынцыпе, тут мы з панам згодны, што цэнтр, ядро, в прынцыпе, ўсе даследчыкі згодны, што цэнтр і ядро літоўскай монархіі сярэднявечнай і наважытнай знаходзіўся на тэрыторыі Віленшчыны, Тротчыны, Градзеншчыны, Наваградчыны, умоўна. Вось, ну, трошачкі заходняй меншчыны таксама. То бок, менавіта з гэтай тэрыторыі паходзілі, як бы, важнейшыя літоўскія баярскія роды, атачаўшыя літоўскага монарха. І трэба таксама адзначыць, што паколькі гэтыя тэрыторыі сёння падзелены паміж Літвой і Беларуссю, то на тэрыторыі сучаснай Беларусі, асабліва сярод каталіцкага насельніцтва, неверагодная колькасць людзей, якая зможа знайсці сваю вось гэтую нітачку да тых, каго ў дакументах назвалі націона літванус, так, прыроджаныя літвіны, калі хрысцілі ў 1387 годзе. Ну так, вельмі часто у них будуть і прозвища литовские, там, як Донор, там, да, Жвірбля і так далі. Це ж просьма таких литовских прозвищів засталося. На Градзеншчыне сучаснай асабліва, так, да. Ну так, да. Ну, ввогуле во всей гэтай, да, і захад Мінскай области, захад цяперашняй Віцебскай области, які, конечно, не Віцебшчына, на самой справе таксама істарычная Віленшчына. Вот. Ну і вось так. І Беларусі у сучасных межах яе ж не існавала. І нават, ну, па-першае, як бы, пашырэнне беларускай мовы на гэтую тэрыторыю заняло вельмі доўгі час. Фактычна, асабліва такі прырост адбыўся ўжо пасля таго, як ВКЛ спыніла сваё існаванне ўжо ў 19 стагоддзі. Это па-першае. А па-другое, гэта таксама такі, я б сказал, лукавы трюк этнографаў на падставе адной толькі мовы, адносна недаўняй, да, адносіць людзей да беларусаў. Гэта была якраз, ну, так, прынцыповая гульня Расійскай імперіі, што не пыталіся пра самавызначэнне людзей. І не приймали під увагу інші фактори, да, ось, якби, тому що, ну, у нас не так, як у Західній Європі, не було такої узровню там радянських свобод і так далі. Ось,
і вельмі высокая была доля это адміністрацыйнага фактару, і просто, ну скажем, до 90-х 1890-х годов ніхто не называў Віленшчыну, не адносіў яе да Беларусі, а є жыхароў да беларусаў. А потым чыста адміністрацыйна включили гэты ресурс, і все, і імперская навука пачала пісаць пра гэта, вось, як пра факт. Вось. І, ну, і паколькі ўлада такая, як і цяпер, да, рускага тыпу, да, якая жандармская, якая абсалютна гвалтоўная, то вось, ну, вось і складаецца такое ўражанне, што гэта была Беларусь. А так кажу, што вось менавіта, каб разумець рэальную сітуацыю ВКЛ, трэба каталіцкая краіна, да, Мгм. большую частку існавання ВКЛ, даволі кансалідаванай у культурным палітычным сэнсе, то Русь уяўляла сябе такі кангламерат, значыць, княстваў і власцей рознай ступені аўтаноміі, вось. І, ну, так было до пачатку 17 стагоддзя, калі і на Русі таксама пачалася уніфікацыя з Літвой. Гэтым знікаюць і гэтыя русіны як такі зародыш палітычнага народа, в сэнсе, што гэта русінская вся шляхта цягам 17 стагоддзя, і падчас правядзення гэтай уніфікацыі яна вельмі хутка, значыць, прымае каталіцызм і стараецца атаясамліваць сябе таксама з гэтым кіруючым палітычным народам. З літвінамі, якім ужо ад 17 стагоддзя паступова, у якіх з'яўляецца і другі ўзровень самасвядомасці, польскі, у сэнсе агульнарэчпаспалітаўскі. Ну так, так, вось. Вось такая карціна. І все гэта не дазваляе казаць, канешне, абсалютна пра тое, што там Беларусь, якая і назву гэтую вельмі паступова атрымала, ну неважна, там Русь літоўская, што яна была дамінуючай, да, ВКЛ. І гэта якраз тое, што даволі лукава спрабавала навязаць руская імперская школа гістарычнай навукі, вось, Антоновича Любаўскага, да, ну вось это літоўская, руская, руска-літоўская дзяржава. Вось гэты помнік тысячагоддзя Расіі, да, вось это і все такое. Вось. Але гэта абсалютна фальсіфікацыя, таму што рэальна, калі яны выдаюць эту Русь літоўскую за ўласна Літву. І, ну, ім так было выгодна, тому што яны по такой схеме яны хацелі паступова русіфікаваць ўсё насельніцтва было ВКЛ, уключаючы нават саму Літву, на саміх літоўцаў, да, просто што літоўцам на гэта адводзілася больш часу. Вось, а першую чаргу русіфікацыі падлягалі вось гэты беларусы. Ну, вось, і фактычна гэтыя ўяўленні, якія сёння лічацца такімі беларускімі нацыянальнымі, патрыятычнымі і так далей, яны былі адмыслова сканструяваныя Масквой у мэтах русіфікацыі. І, ну, калі так казаць, калі беларусы такія вось, які вызнаюць гэтыя канцэпцыі, думаюць, што яны такім чынам робяцца нейкімі там еўрапейцамі, даже атрымліваюць спадчыну еўрапейскай дзяржавы ВКЛ, на самой справе все абсалютна процілеглым чынам. Вось гэтыя ірацыянальныя вераванні, яны ствараюць падставу для фундаментальных цывілізацыйных канфліктаў з Польшай і Літвой, і маючы такія канфлікты, ну, немагчыма інтэгравацца ну, там, скажем, у нейкую там еўрапейскую прастору, як бы она ни называлася, не абавязкова ЕС, але просто калі у тебе такі фундаментальны культурны цывілізацыйны канфлікт з бліжэйшымі суседзямі, наіўна лічыць, што там нейкая Германія, там, да, ці хто там, не ведаю, Францыя, яны вырашаць гэты канфлікт і скажуць, што не, мы ведаем гэтых людзей, яны беларусы, гэта типа спрадвечныя еўрапейцы, і нават хай са сваімі гэтымі праваслаўнымі ілюзіямі мы іх такімі прызнаем, а вам, поляки и литовцы, мы просто затыкаем рот. Да? Я думаю, так не отбудется. Дык у выніку што ж атрымліваецца? Русіны былі прыгнечаны літвінамі ў літоўскай манархіі? Ну, прыгнечаны. Тут трэба разбірацца, што разумець пад прыгнётам.
па-першае, ну калі казаць там на ўзроўні стасункаў шляхта-сялянства, да, то літоўскія сяляне, напрыклад, таксама былі прыгнечаны, да, у сябе там дзе-небудзь у якім-небудзь І літоўскія, і жамойцкія, так, ну. да, да, конечно, у гэтым сэнсе як бы тут няма вялікай розніцы. І калі казаць пра шляхту каталіцкую, шляхту праваслаўную, то ну гэта было не то, што такі вось прыгнёт, але гэта было палітычна нераўнапраўе. Это значит, что явно католицкая шляхта была першага гатунку, да, вось, як бы, а русінская шляхта, вось, православная, потым уже уніяцкая, яна была явно другого гатунку, да, вось, як бы, і тое самае про духовенство можна сказаць, тому что там біскупы грэка-каталіцкія не трымалі месцаў у сенаце. Ну, дарэчы, я не лічу, што гэта справядліва, што это добра. Вось, гэта было адным з фактараў, які заўжды падрываў вось гэтую еднасць дзяржавы і так далей. Вось. Ну, але кажу, калі мы паглядзім нават, ну, якую-небудзь там, не ведаю, там 15 стагоддзе там, да, на становішча вось гэтай заходняй Русі, літоўскай Русі, яно было значна лепшым, тут все ж у параўнанні трэба глядзець, чым становішча тых земляў, які збірала Москва. І жыццё вось гэтай, ну, як бы, непаўнапраўнай, хай сабе, да, этой русінскай шляхты на самой справе было нашмат лепшым, чым становішча гэта служылага маскоўскае баярства у самой Масковіі, да? Бо, ну, яны, можна сказаць, што яны там былі часткай пануючага саслов'я, але сам гэты цар, да, як бы, і ягоны апарат, той спосаб, якім заўжды ажыццяўлялася дзяржаўная ўлада у той маскоўскай дзяржаве, хоць тады, хоць цяпер, яна просто выключала любую ступень там, скажем, нейкай асабістай аўтаноміі чалавека, да? Ён, ну, ён быў настолькі залежным ад волі гэтага свайго монарха, да? Што па сутнасці, ну, ён лепш жыў там у матэрыяльным плане, все, але па сутнасці ён быў такім самым рабом вось гэтай цэнтралізаванай дзяржавы, як і любы селянін. І таму, што значыць прыгнёт, а што такое не прыгнёт, да? Ну так, значит, Внутри ВКЛ приходим до такой высновы, что пытанне любое про прыгнёт, так, яно у такім кантэксце будзе абсалютна некарэктным. Ну, можна ставіць так пытанне, але просто што, на што Мы знойдзем крытэрыі на тое, так. Да. А потым, напрыклад, калі казаць пра становішча гараджанаў, да, то вось Магдэбургскае права, его ж все імкнуліся атрымаць. У тым ліку і чыста праваслаўныя гарады. Тому што разумелі, наколькі гэта выгадна і эканамічна, і в плане асабістых свабод. І вось. А праўда, што для таго, каб атрымаць Магдэбургскае права, трэба было, каб у горадзе быў хоць адзін касцёл. Дзякуй вялікі. Ну, тады звернемся да двух апошніх пытанняў. Як адрозніваўся ўнутраны лад Літвы і Русі да пачатку 17 стагоддзя і пасля? Якую ролю ў падтрыманні той розніцы да пэўнага часу адыгрывалі Масква і Арда? Ну, самае галоўнае, што трэба разумець, што, ну, мы сказалі, што Русь гэта была не Літва, это была залежная ад Літвы тэрыторыя, це кангламерат тэрыторый, і літоўская ўлада вельмі, скажем так, она вельмі узважана падыходзіла до таго, якімі спосабамі эту сваю ўладу ажыццяўляць. І вось пра самыя галоўныя элементы рускай старыны, вось я хацеў бы на іх спыніцца. Это тое, што да пачатку 17 стагоддзя вось вся гэта Русь, ну, до конца 16, можна сказаць, там, ну, Унія не адразу распаўсюдзілася на гэту тэрыторыю. Так што можна сказаць, што да пачатку 17 гэта была вось такая манатонна праваслаўная краіна, і гэта стараліся не парушаць, таму што, ну, Масква за гэтым пільна сачыла. Напрыклад, калі мы паглядзім на все гэтыя войны, якія пачаліся там з 1480-х гадоў, это весь час был, конечно, прэтэкстам, да, што вось там, што
пагражаюць там всіх гвалта перавесці у каталіцызм и так далее. Но это была демагогия, потому что ну, на самой справе э, старалися не чапаць. Іншая справа, што ну, спрабавалі вырашыць праз фларэнтыйскую унію ў свой час, да? Вось, што многія мітрапаліты вось, праваслаўныя, яны фармальна прытрымліваліся гэтай фларэнтыйскай уніі, але мне такое ўражанне, што да канкрэтных гэтых прыходаў праваслаўных гэтая унія не спускалася. І реально Уния гэты Феррара Флорентийская 15 стагоддзя, так? Аб тым ну да, размова. вот это 1439 году, да. Яна фактично не выконвалася, але нават як бы нейкія там намёкі на тое, што яна там дзейнічае на ўзроўні метраполіі, яны вельмі нервова успрымаліся, што там і гэта вось вельмі падобна на тое, што адбываецца зараз гэтай РПЦ маскоўскага патрыархату ну, на Украіне і ў іншых краінах былога СССР. Вельмі падобна, таму што мы весь час гуляемся в адны і тыя ж гульні, адпрацоўваем адны і тыя ж шаблоны. Вось. І вось гэта быў такі таксама маркёр рускага свету. І да пары гэтага проста не чапалі. І не чапалі да такой ступені, што ну, калі мы паглядзім, колькі было касцёлаў, ну, Минск, Слуцк, это як бы, ну, это можно сказать, что это такая уже по некоторых критериях Литва. Вот. А далее, коли на усходе, это старые это литовские обольцы, да, вот, Полоцк, Витебск и все. И больше ни одного костелу на огромной территории, больше за полову сучасной Беларуси нема. До И почему 17 они там стагоддзя. между ясно? Потому что это центры воеводства, там есть некий гарнизон, и, ну, и живут просто католики так ці інакш, ну, хотя б ті ж самі літовці, які по справах там бували, ну, в складі гэтых гарнизонов и так далее, там не, ну, некорректно, как там не было уже ніводнага, да. А так нема ніводнага легалізаванага габрэя. Это значит, што яны, может быть, ведуць нейкія справы, але нема ніякіх там значит, уласнасці, да, прыватных дамоў, там крамы, які б належалі конкретно вось, на легальных подставах, і нема ніякіх абшчынаў, адпаведна там з нейкімі там сінагогамі, з могілкамі і так далей. До пачатку 17 стагоддзя на всей гэтай агромнасці тэрыторыі. Вось. Ну я подозреваю, што так мне правяраць, што і татараў было таксама. Карацей, ну вось поўная гэтая руская старына пакінутая у такім канфесійна культурным плане і баяцца чапаць. Таму што разумею, што калі націснуць, пачаць вось гэта, значыць, уніфікаваць застатнія тэрыторыі дзяржавы, то знойдуцца, значыць, незадаволеныя, якія, ну там, Путін там ці Іван III, ці хто-нибудь там скажет, дапамажы, да, ратуй нас, русских людей, тут твоих государевых, значит, крыўдзіць. Та самая ситуация, да? Вось. І вот в гэта не лезли. І, ну і, да рэчы, як можна сказаць, што вось гэтыя людзі, якія весь час, ну і вось гэтая змова гэтых там, ну, да, гэтых князёў 1481 года, ну, якім чынам можна сказаць пра гэтых людзей, да, што яны увасаблялі сабой Літву, да? Калі яны в любой момант, ну, могли эту державу просто, значит, развалить, перекинуться на бок ворога. Ну и что это за модель такая? Великое княжество Могилевское, да? Ну, вось калі Могилев, ну, и он, до речі, там, да, перед потопом, в середине 17 года, ну, некоторые кажут, что был другим пасля Вільні городом державы, некоторые кажут, что першым, да, нават, да, по колькасці насельніцтва. Вот. Багатый город, и до яго перайшла роля, значит, колішняя Смоленска, а потым в 1634 годзе там легалізавалі ізноў праваслаўную іерархію, он стаў сядзібай праваслаўнага епіскапства беларускага, да, якое, ну, таксама такую роль адыграла, потым Григорий Каніцкі быў у наступным стагоддзі беларускім епіскапам з ягонай роляй у падрыхтоўцы першага падзелу і так далей, да. І вось сказаць, што гэтыя людзі, гэтыя беларусы тыповыя, да, праваслаўныя, што гэта і ёсць сапраўдныя літвы, што яны ўвасабляюць дзяржаву, да, яны ўвасабляюць правінцыю,
апозіцыйную, якая ў любы момант гатовая адпасці, да, і якую стараюцца не чапаць, каб не адбылося. Калі гэтая палітыка змяняецца, пачатак 17 годзе, калі у рускай дзяржаве пачынаецца смута, калі яна сама становіцца на мяжы развала, калі пачынаецца падрыхтоўка да інтэрвенцыі ў Маскву, і тады гэтыя ўсе такія нефармальныя абавязательствы перад Масковіяй, якія існуюць самамене з часоў Івана III, з канца 15 года, іх адкідаюць і пераходзяць ужо ў наступ. Вось якраз з'яўляецца культ святого Казіміра, і такі сцяг, пад гэтым сцягам пачынаецца будаўніцтва першых касцёлаў, значыць, на гэтых землях. Калі з'яўляюцца касцёлы, з'яўляецца магчымасць Магдыбургі, там некаторыя гарады, там Магілёў, Мазыр, спрабавалі абхітрыць, атрымаць Магдыбургію без касцёла, да. Ну, эти хитрик был выкрыты там, да, и их поставили на место. Довелося, значит, привести в отповедность этой традиции. Вот. А потом, ну, значит, костелы Магдыбургі, Габреі и так далее, да. И потом русинская шляхта бачить, что не мае сэнсу ім там, таких у кар'ерных, культурных трымацца гэтага састарэлага праваслаўя, і яны ўсе дружненька за невялікім выключэннем пабеглі ў каталіцызм. Вось так было. І тады ўжо пачынаецца з гэтых часоў, там, да, вось гэта, можна казаць, 17 стагоддзя пра тое, што гэтая Русь просто, ну, як бы паверхоўна, але яна пачынае знікаць, да? Ну, і эліта пачынае знікаць. Застаецца толькі вось гэтае, ну, праваслаўнае духавенства незадаволенае, як міна запаволенае дзеянне, якая выбухне пазней. Вось. Але ясна, што гэта таксама, это не Літва. І гэтыя людзі не высаўляюць сабой Літву ніякім чынам. Так. Ведае пан, што мне тут у чым мне бачыцца ўся катастрофа, з чым мы сёння маем справу. У тым, што вось нашчадкі вось тых усходніх хрысціянаў Вялікага княства Літоўскага, так, толькі страціўшы гэтую дзяржаву і прайшоўшы праз працэс секулярызацыі грамадства ў 20 стагоддзі, так, толькі тады усвядомілі, што па сутнасці страціўшы Вялікае княства Літоўскае, яны страцілі адзіны шанс для сябе стаць сапраўднымі еўрапейцамі, часткай лацінскай Еўропы. Ну так, але заўважым, што іх продкі не просто былі, фактычна, ну, то есть, можна, лідары іх продкаў адыгралі актыўную ролю ў ліквідацыі дзяржавы, традыцыі дзяржаўнай, культурнай і так далей, да? І вось гэтыя нашчадкі гэтых ліквідатараў сёння спрабуюць выдаць себе за галоўны. Я ж кажу, адбыўся працэс секулярызацыі, вельмі моцны, яны ўжо не так звязаны з гэтай руска-візантыйскай традыцыяй, так, і... На самой справе вельмі моцна звязаныя. Ну, падсвядома так, але чыста эстэтычна, як бы, любому чалавеку паміж Руссю і Літвой, як бы, тым больш, ну, як бы, зразумела, што хто выберы, так, большасці, як бы, такіх маладых асабліва людзей, такіх асабліва яшчэ не вельмі дасведчаных, не вельмі начытаных. Чыста эстэтычна, канешне, яны выберуць Вялікае княства Літоўскае ў такім ментальным плане. Ну, але, бачыце, яны выбіраюць... Скажонае, як такое крывое люстэрка. Да. Яны вось выбіраюць некае 14 стагоддзе, да? Такое паганска-праваслаўнае. Таму што гэта, па-ранейшаму, гэта то, што называю крэўскай траўмай, и нежелание принимать некоторые подставовые элементы латинской традиции, ну просто сам образ мысления, да, самі каштоўнасці герояў у поўным маштабе, да, вось, асабліва новага часу, да, асабліва тое, што ўжо з'яўляецца з езуітамі, з Віленскім універсітэтам пазней ўжо, і 19 стагоддзе, там, да, вось, з класічнай гэтай нашай літвінскай літаратурай, музыкай, значит, і так далей. Это попросту не ведаюць, гэта баяцца як чужога і панскага, і ў той же час претендуюць... Я б сказаў, такого польска-панскага. Ну. Да. Хаця яно... Блізка не ўласна польскай. Неадназначна польскай. Ну. Яно польскае толькі ў такім рэчпаспалітаўскім сэнсе. Менавіта. Добренька, тады апошняе пытанне да пана. А калі б сёння перабудоўваць сучасную Рэспубліку Беларусь на такую дзяржаву, якая прэтэндавала на
тое, каб быць спадкаемцам двух традыцый, традыцыі Літвы і Русі, паколькі мы ўжо ўзгадалі, што на тэрыторыі сучаснай Беларусі жывуць нашчадкі як тых людзей, якіх у сярэднявеччы пісьмовыя крыніцы называлі русінамі. Пра свядомасць мы не будзем сёння размаўляць, як бы свядомасць это зусім вельмі іншая і складаная рэч, але крыніцы масы называлі і русінамі, і літвінамі паўночны захад сучаснай Беларусі, там жывуць нашчадкі тых, каго ў сярэднявеччы в новым часе записывали, называли літвінамі. Дык вось, калі перабудоўваць Рэспубліку Беларусь на такую дзяржаву, якая б казала, што вось так, мы ушаноўваем две традыцыі і ні адну з іх не душым, допустим. Так, то як бы пан, што бы пан параіў у гэтым Ну, аспекце рабіць? ну, это, ведаеце, это, па-першае, доўгая размова. Я прапаную зрабіць яе сюжэтам, ну, адной з наступных, ці можна папросту наступнай нашай размовы, але коротка хочу сказаць, што, конечно, трэба тады гэтыя традыцыі адрозніваць і не змешваць, асабліва так маніпулятыўна не змешваць, таму што, ну, ясна, што ёсць там, да літоўская, да монгольская, это руская традыцыя з Рагвалодам, Раўнедай, там, не ведаю, з Кірылам Тураўскім і так далей, з Ефрасіняй Полацкай, там. Але гэта не літоўская традыцыя. Вось, это менавіта руская, русінская. Дарэчы, яна в свой час да ўзнікнення ВКЛ аказала істотны ўплыў на фармаванне Літвы на самых ранніх этапах гісторыі, таксама можна пра гэта казаць. Вось. Але ясна, што ну, не існуе, немагчыма, што спрабуюць увесь час рабіць беларускія нацыяналісты, яны спрабуюць увесь час знайсці такую нейкую прапорцыю коктейля, да, вось гэта русінска, літвінска, які быў бы, гэта прапорцыя была бы абавязковая для ўсіх. Так, то бок Мы берем, там, спрабуюць скажем, зрабіць ну, такую хімеру, у якой Да. было Але комфортно. хімеру абавязковую для ўсіх. Так, Вось. але, ну, Што ўсе павінны... як я заўважыў, такая хімера, яна можа заставацца камфортнай да таго часу, пакуль ты не паглыбляешься ў гісторыю Літвы і Русі. Любы чалавек, які паглыбляецца ў гэту гісторыю, ён все роўна паводле сваіх перакананняў, прывязкі да традыцыі, да продкаў, там неважна, з якіх прычынаў ён выбірае адну з традыцыяў, што ўнутры сябе ў сэрцы сваім культываваць. Да, абавязкова робіць. Зразумееце, у свой час такім чынам апелявалі да сялянаў, да людзей, ну, непісьменных і малапісьменных. Ім казалі, што ну вы жывёце ў адной вёсачцы, там у вас на палетках одна и та же бульбочка расце, там одни и те ж прасючки рохкаюць у хлеўчуку, да? Что вам делить? Да? Ну, вось, это наш аніўскі ўзровень аргументации. Такі, что вы все, значит, размаўляеце все по-беларуску там, на той момент, да? Вось. Сёння уже и той беларускай мовы амаль што не засталося, а аргументация застаецца той самай. Вось такая еднасць. Потому что, ну, про цивилизацию никто не згадывал, да? Але сёння мы маем, ну, например, некая азаронка, так, какого-нибудь ці там это лемешонка, и вы скажете, ну, яны ж не адмаўляюцца, што яны беларусы, да? Ну и там, ну, вось мы з панам сама грамадзяне РБ, вось, і типа вось і до нас там прыходзяць там нейкія сучасныя наши анімцы, кажуць, што мы ўсе беларусы, да? Мы ўсе, у нас во всех у голове павінны быць вось гэты коктейль з вызначанымі нами, значит, такими досконалыми идеологами. Вот эта формула идеального коктейлю, и вы повинны ее принять. Так мы, бо так мы працуем уже 120 годов, да? Ну, але гэта не працуе на самой справе, мы бачим, да? Что мы бачим Азаронка и это самое, и Лемешонка и многих іншых там, да? І нават людей з каталіцкіх сем'яў, якія з кар'ерных меркаванняў перайшлі на іх пазіцыі, да? І бачым якую-нибудь там, не ведаю, Риту Дакоту там, ці Макса Каржа, і паспрабуйце знайсці ў іх адрозненні ад нармальных рускіх людзей. Да? Вельмі складана, пад лупай трэба шукаць. Да? Сапраўды. Да. А яны фактычна не той ідэальны коктейль, які, ну, існуе ў галавах нацыяналістычных беларускіх ідэолагаў, да? А яны больш бок рускай традыцыі схілены ўсё роўна. Да, і на сённяшні дзень 90 і больш адсоткаў беларусаў яны вось такія. Это рускія беларусы, як бы там
І в гэтым сэнсе а тая традыцыя, якая менавіта літвінская, яна ўвогуле дэлегітымізаваная фактычна. І ўжо амаль што вымершая на нашых землях у свядомасці, у розумах, Ну, у фактычна сэрцах. немагчыма культываваць, толькі ў эміграцыі. Вось. Так. І для таго, каб перабудаваць беларуску, трэба гэтай традыцыі вярнуць легітымнасць. Ну і там некаторым іншым, ну, не настолькі моцна, скажем, адрозная ад агульна вось гэтай агульнабеларускай, але таксама адрозная, скажем, заходнепалеская традыцыя, да? Якая звязаная каранямі з галіцка-валынскай дзяржавай, да? І калі ў кантэксце гісторыі ВКЛ, то з колішняй роллю вялікага Луцку, да? Як аднаго з дзяржаўных цэнтраў, На і ў тым Валыні. ліку аднаго з цэнтраў фармавання моўнай традыцыі таксама, да? Асобнай. Вось. І гэтая традыцыя ж таксама не шануецца у Беларусі, правда? Вось. І я прапаную вось паразмаўляць, як у тым ліку можна, што Беларусь, ну такая гіпатетычная, могла прэтэндаваць на частку літоўскай традыцыі, нават калі гэта не падабаецца літоўцам, да? Але не так, як гэта робіцца цяпер. Бо, ну, мы казалі, што падчас гэтай размовы, што падстаў лічыць вось гэтую беларускасць сапраўднай літоўскасцю, ну, это абсалютна абсурдна. Вось. Толькі калі мы выдзелім з гэтага коктейлю вось гэты уласна ўсходне-літоўскі кампанент, да, сітуацыя будзе выглядаць кардынальна інакш. Дякую, Александр Валерьянович, дякуем нашим слухачам, гледачам за тое, што былі з намі. Чытайце, развівайцеся і памятайце заўсёды, што не ўсё, што навязана дзяржавай, у дзяцінстве, бацькамі, не ўсё ёсць прапіснымі ісцінамі. Правяраць трэба, глядзець, складваць уласнае меркаванне. І яшчэ адно, памятайце, шаноўнае панства, што этнічнасць, як бы нам не забівалі ў голову, што гэта вечная дадзенасць, насамрэч этнічнасць гэта глыбокая справа кожнага чалавека. І этнічнасць таксама можна адбудоўваць ад продкаў альбо будаваць занава. Менавіта. Дзякуй вялікі. Усяго добрага. Дзякуй за размову. Всего найлепшого.